Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць про тыдзень 17 по 23 жніўня. Я вам прапаную наступные 5 падзеяў. 23 жніўня агульнаеўрапейскі дзень памяти ахвяраў сталінізму и нацизма. Другое, 19-21 жніўня 35 гадоў путчу ГКЧП. Там же 21 жніўня 58 гадоў акупацыі Чэхаславаччыны ды задушэння пражскай вясны, і 22 жніўня 6 гадоў як знайшлі цела Мікіты Крыўцова. Третья падзея, 19 жніўня антыкарупцыйная аперацыя Фарэст Гамп, НАБУ і САП ва ўкраіне зрабілася публічнай. Четвертое, 22 жніўня 60 гадоў з дня нараджэння палізняволенай Вольгі Маёравай. І пятое, асабістыя даты в нацыянальным беларускім календары. От 23 жніўня 2009 года еўрапейскія структуры канчаткова замацавалі за гэтай датай, што гэта ёсць агульнаеўрапейскі дзень памяці ахвяр сталінізму і нацызма. І тады по нашей инициативе Руха Солидарности Разом мы организовали национальную управу в Катынь. В 2009 году в этой национальной управе приняло удел каля 100 белорусов, которые репрезентовали практически все демократичные белорусские партии. Были представники громадских рухов, была представлена незалежная пресса. И эта традиция захоўвалась вельмі долго. Гэтыя нацыянальныя управы былі штогадовыя. І спыніла гэта все толькі пандемія коронавируса и крывавая неделя 9 жніўня 2020 года. А в Варшаве традыцыйна мы збіраем людзей каля помніка Катынского на пляцы Замковым. Такая акцыя і адбылася 23 жніўня. Вялікі дзякуй кожнаму, кто прымаў удзел, кто там выступал. Выступы были вельмі добрымі. Были традыцыйна запалены знижки, покладзены венок от Руха Солидарности Разом ахвярам коммунизма и нацизма. Бо натуральна то, что гэтая дата ёсць, гэта подзвиг палітыкаў з тых краінаў, якія трапілі под сталинский режим по выніках другой светлой войны. Это краіны Центральной и Сходней Европы. И натуральна в самым назове ёсць пэўны кампраміс, і не зусім праўда. Трэба казаць пра камуністычныя рэпрэсіі, а не толькі пра той этап, калі в Москве уже практычна самадзержцам был крывавы Сталин. Для беларускай нацыі гэтая дата надзвычай важна, бо мы адзіная краіна в Европе, дзе няма дня памяти ахвяраў палітычных рэпрэсій, дзе да гэтага часу пры ўладзе людзі, якія бачаць сваіх папярэдніках якраз в шэрагах тых камуністычных катаў, якія знішчалі беларускі народ в 20 стагоддзі. Бо Беларусь надзвычай пацярпела найбольш всех еўрапейскіх краінаў ад абодвух таталітарных рэжымах: нямецкага нацысцкага і практычна расійскага камуністычнага. І мільёны ахвяраў беларускага народа ад камуністычных рэпрэсій да гэтага часу амаль што безыменныя. Я ўсё роўна веру в тое, што будзе калісьці права беларускага народа выбіраць уладу, што будзе сфармаваны беларускі парламент, і тады будзе створаны інстытут нацыянальнай памяці імя Леаніда Маракова. Бо і змаганне пра праўду аб камуністычных рэпрэсій это таксама вельмі важная частка нашего нацыянальна-вызвольнага руха. І Леонид Мараков вельмі светлая постаць, якая з гэтай гэбэшнай цемры вернула беларусам десяткі тысячаў імёнаў тых ахвяраў, якія каты назаўсёды хацелі пакінуць безыменнымі, якая да гэтага часу яны хлусяць і не кажуць праўду, дзе яны забівалі беларусаў. А ж прыйдзе час, калі праўда пераможа. 23 жніўня это дзень, калі в 1939 годзе был заключены пакт Молотова-Риббентропа. Таким чынам вот эти два тоталитарных монстра, две империи, и развязали
другую сусветную войну. Лёс Беларусі в 20 стагоддзі цяжкі, трагічны, бо мы агромадныя ахвяры мелі і ад абодвух светавых войнаў, сусветных войнах, і ад абодвух таталітарных рэжымаў. Але ж нацыя выжыла. Зараз в Беларусі таксама катастрафічная сітуацыя, таму што павярнулі сталінскія часы. Але прыйдзе час, калі людзі перамогуць нелюдзі. Беларусы, не забываемся, што 23 жніўня дзень памяці ахвяр сталінскіх і нацысцкіх рэпрэсій. Агульнаеўрапейскі дзень. А Беларусь гэта не Лукашенко. Беларусь гэта Европа. Беларусь гэта беларусы. І мы памятаем пра ахвяры беларускага народа. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце мой YouTube канал. Калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такія YouTube каналы ёсць. Каментуйце, задавайце пытанні. І хто можа, калі ласка, аказвайце фінансавую дапамогу, што можна зрабіць па першай спасылцы пад гэтым відео. Свой да свайго па свае. Уже 35 гадоў, як в Москве распачаўся путч, які вайшоў у гісторыю пад расійскай скаротам ГКЧП, спроба камуністычнага рэванша, якая не атрымалася, пусть быў падаўлены, і саюзныя савецкія рэспублікі в выніку барацьбы народаў за незалежнасць атрымалі сваю дзяржаўнасць і сталі самастойнымі ад Москвы. Это былі гістарычныя падзеі. Я таксама, як кіраўнік дружыны БНР, прымаў гэты удзел. Падкрэслю, што было вельмі шмат працы. Весь час друкаваліся рабочыя хронікі. Калі не памыляюсь, іх было 4 выпуска, якія адразу даваліся на прахадныя прадпрыемствы. Мы ахапілі все прадпрыемствы Менска, раздаваліся нашымі актывістамі Беларускага народнага фронта. Гэтыя рабочыя хронікі раздаваліся ў лёткі, адбываліся акцыі яшчэ тады на плошчы Леніна. І барацьба была дастаткова сур'ёзная. І 19 жніўня, напрыклад, ніхто і не ведаў, чым гэта все закончыцца, якія будуць наступствы. Але закончылася это вельмі добра. Забаранілі камуністаў вельмі хутка пасля гэтага. І Беларусь зноў адрадзіла сваю дзяржаўнасць. 21 жніўня, калі разагнана была банда ККЧП, банда гэтых путчыстаў, это таксама гістарычная дата, якая адыграла вялікую ролю і для маёго пакалення, тому што в 1968 годзе краіны Варшаўскага договора вели свае войскі на тэрыторыі Чэхаславаччыны для того, каб задушыць пражскую весну. Спроба чехаў і славакаў вырвацца з тоталітарызму праз внутреннія рэформы. Гэта выклікала пратэсты і в свеце, выклікалі пратэсты і в Савецкім Саюзе і паміж беларусаў. І таксама пра гэта трэба памятаць, бо тады камуністычная тоталітарная рэжыма, яна перамагла прагу да свабодаў Празе. І таксама тут же я хочу сказаць і аб тым рэваншы, который сёння ёсць праз ГБшный режим Александра Лукашенко, потому что 22 жніўня уже 2020 года 6 гадоў, як знайшлі цела Мікіты Крыўцова, беларуса, якога закатавалі карнікі Лукашэнкі. І няма нават дакладнай даты смерці, мы толькі ведаем, што цела яго абнаружылі 22 жніўня. Бо злачынства, которые былі в гісторыі Беларусі, яны працягваюцца з сённяшняй лукашэнкаўскай банды. Бо в 1991 годзе ГБшныя бандыты вымушаны былі адступіць, але ж камуністычная ідэалогія не была асуджана, структуры гэтыя не былі разбураны, і праз асобу злачынца Александра Лукашэнкі, праз першыя і апошнія прэзідэнцкія выбары в Беларусі, былы сярэдняе ніжэйшае звено савецкіх спецслужбаў захапіла ўладу Беларусі. І ў нас практычна дзяржаву
захапілі бандыты, якія забіваюць беларусаў. Светлая памяць Нікіце Крыўцову, светлая памяць всім беларусам, якія загінулі в барацьбе за свабоду і незалежнасць нашай краіны, в барацьбе супраць этой жахлівай гэбэшнай бандзе. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, каму трэба кветкі, калі ласка, звяртайцеся в краму по продажу кветак, якая знаходзіцца по адресе улица Кабельская, 6, район Ронда и Трэчная. Свой да свайго па свае. 19 жніўня антыкарупцыйная аперацыя «Фарэст Гамп» НАБУ і САП ва ўкраіне зрабілася публічна. Ведаеце, я был абсолютно не здзіўлены, калі чарговыя стужкі перамоў людзей, якія займаюць высокія пасады ва ўкраіне, аказаліся публічнымі. Грамаднейшы чарговы этап антикоррупцыйный в Украине, коррупцыйный скандал. Практично вот эта операция, якая мае такой гучны назов «Форест Гамп», это працяг справы Міндіча, Цукермана, які зараз знаходзіцца в Ізраілі. Про некаторых фигурантов той справы, якія засталіся ва Украине, были приняты решения судов про великие заставы. Ихние подельники оказались в такой тяжкой ситуации, бо гроши вельми серьезные. Размова шла о сотнях миллионов гривен. И гэтые гроши мусили быть, которые поступают, натурально с легальных крыніцаў дохода. И вот атрымалася, что, конечно, нарабавали вельмі великую колькасць грошей. А як это все легализовать? Каб покласти заявы. Вось детективы записали размовы кіраўніцтва Украины, якім чынам яны будут вырашаць, легализовывать такие аграмадныя наяўныя грошы, якія ёсць в наяўнасці, каб легально внести заставу и вызволить былого министра энергетики, юстиции Глущенко, СИЗА, каб ён там не сидел. В выніку 19 жніўня звольнена была намесніца кіраўніка офиса Зеленского с прыгожым прозвищем Мудра. Ирина Мудра оказалась зусім не мудра, и сама зараз з'яўляецца фигурантом криминальной справы. И эта криминальная справа раскручивается, потому что абсолютно відавочна, что як гэтая пані Ирина, так и все іншыя фигуранты гэтай справы, яны просто выконывали загады вышэйстаячых начальников, потому что справа агульная. На стужках, якія агучаны, ёсць такое імя Давид, якое супадае з кіраўніком монабольшасці Верховнай Радзе імём Давидом Арахамія. В прессе, в СМИ Украины есть догадки, что зараз белее паперы ходит Буданов, які кіруе офісам, які был непасрэдным кіраўніком Ирины Мудрой, якую робяць, як мне здаецца, нават і крайней по гэтай справе. Вось. Ну и застаецца загадка, которую он задае весь час при своих эфирах шэраг блогеров Украины, в том лику Борислав Береза. А кто этот Вова с кооператива «Династия»? Какие у вас есть версии? Ну, все разумеют и про Буданова, и про этого Вову, и про этого Давида. Пытание только, наколькі это все будет раскручено, бо сапраўды коррупция аграмадная, и сапраўды это шалёная проблема для Украины, бо такой коррупции Россия просто знішает украинскую державу. Это так само четко и ясно трэба разуметь. Нельга отговариваться тем, что крадут все и повсюль. Ідзе страшная война на вынішэнне. И вот эта коррупция, якую продемонстрировали 19 жніўня черговый раз детективы НАБУ и САП, она просто жахлива для самой украинской державности. Я не ведаю, які будзе працяг. Больше того, вот гэтыя все гучныя криминальные справы в Украине, яны звычайна амаль што нічым і не заканчиваются. Ну, самый яскравый прыклад — это Міндіч і Цукерман, якія сегодня в Израиле на свободе, яны
натуральна, і застануцца там на свабодзе. Я не ведаю, колькі яны там грошай вывезли з Украіны, так, але ж не думаю, што ім турма рэальна пагражае. Чым закончыцца гэта справа, не ведаю, не ведаю, які будзе лёс тых персанажаў, які покуль скосна закронуты гэтымі карупцыйнымі справамі. Але ж меня еще насцярожыла, што в сістэме ўлады намесніца кіраўніка офіса президента Мудра, она занималась не только тем, что она сбирала наличку для того, как выходили фигуранты коррупционных справ на свободу з СІЗА. Она займалась вельмі сур'ёзнымі юрыдычнымі пытаннямі, звязанымі менавіта з вайной і злачынствамі Путина і путінскага войска. І там пытанні былі вельмі сур'ёзныя, она, в принципе, гэтыя пытанні таксама вельмі нармальна вырашала. Этот аспект вельмі важны. І не могу не сказать про тое, что я уже некалькі разоў чуў, что наш бастион беларусшчыны, нашу ніву, люди пачынаюць называть наши слівы. Бо мне здаецца, что это вот как раз штосьці ад того, что робіцца в Украине, проявілася в публикации артыкула про Алексея Францкевича, які быццам бы не хоча гаварыць про некаторыя рэчы, і чаму его быццам бы не пусцілі палякі в шенгенскую зону. Таксама такі дастаткова цікавы артыкул, з якога я только не ведал, калі гэта з'яўляецца праўдай, потому что я не ведаю, наколькі там правдзівыя факты. Я, конечно, не ведал, что Францкевич одной из 2 крымінальных справ в Беларуси имел за тое, что быццам бы магнітолу скрал с приватного автомобиля, то, что у него были криминальные справы, я ведал. Вот, но думал, что это экономичные именно рэчы. Ну и натурально не ведал, зноў-таки, калі гэта праўда, что ён оказался международным экспертом на азербайджанском баку в дастаткова страшной трагедийной ситуации, связанной с Нагорным Карабахом, где я лічу беларусам наогул не было чего рабіць. Все астатняе там дастаткова дзіўнае, і в прынцыпе я ніякім чынам і не зразумеў, чаму Францкевича трэба было прыцягваць так плотна да батальёна «Террор». Вот, бойцы якога тут в Польше были затрыманы, бо відавочна, што выконвалі, як там написано, указания замежных разведок. Ну, я думаю, что под замежными разведками можно сказать правду. Это Россия. Вот, и спрабавалі тут праводзіць диверсии на территории Польши, и яны знаходзяцца зараз зневолены, і частка з іх признала свою вину. С яким там боком Францкевич, не ведаю, меня еще уразило, что, оказывается, то, что он передавал там некий полевой душ для доброохотников, это теперь так само вот так вот указывается як некий компромат. Бо мне здаецца, чаму гэты артыкул з'явіўся, все вельмі проста. Ясно, что шмат якія новыя люди, якія з'явіліся менавіта па выніках той катастрофы, якая была в Беларусі в 2020 годзе, яны рэальна не маюць ніякага дачынення да беларускай апозіцыі, не мелі, калі былі в Беларусі, это зразумела, і для многіх з іх это в пэўнай ступені бізнес. Але з'явіўся гэты артыкул по простай прычыне, по той же, что цензура в Украине, по той, что робіцца вот этой бандитской державной машиной в Беларуси. Ну, нельзя говорить плохо про президента, кажется, на звычайно российской мове. Ну вот, бастион беларушчыны, як можа, таксама імітуюць нешта падобнае, потому что ихняя версия, чаму Францкевича не допустили в Польшу, яна абсолютно не вытрымлівает критики. Шановные журналисты просто не заўважылі, что паміж Украиной и Польшей практически уже ведется холодная война. Я думаю, что шмат кто еще с белорусов от этой войны потерпит, бо многие прозвища, якія з'яўляюцца героичными для Украины и признаются цалкам белорусами в Украине, яны з'яўляюцца абсолютно непрымальныя для сённяшняй Польши. Гэта палітыка. І пра гэта кажуць в адкрытую сур'ёзныя палітыкі. Не пра тое, хто там украл магнітолы, ці крал з аўтамабіляў і іншыя рэчы. Коррупция – это страшная рэч. Вот как раз
Многие корупційні речі починаються з того, що знову опустим час шмат неправди. І хлусня забиває. Хлусня забивала белорусов 9 жнивня 2020 года и наул в кровавом тым жнивне. И ще больше хлусня, ГБшная хлусня, забивает наших паўднёвых суседзяў, братні нам украінскі народ. І от час і выданні, якія называюцца незалежнымі, переблытываюць праўду хлусню, даюць гэта дазавана. І навошта гэта робіцца, я уже адказаў. Бо таксама це пэўны фармат цэнзуры. І так не мусіць быць. Бо сітуацыя в свеце зараз вельмі і вельмі цяжкая. Мы перед военным стане. І тая вайна, которую мы бачым в Украине, это покуль региональная война между Россией и Украиной, в якую весь час зблытывают, спрабуют загнать и белорусский народ. И гэта есть реальная история. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, беларусы Варшавы, запрашаю вас 30 жніўня в апошнюю нядзелю лета на традыцыйную акцыю беларусаў Варшавы о 14 гадзіне помнік Каперніка. 30 жніўня о 14 гадзіне помнік Каперніка, будзем разам свой да свайго па свае. Четвертая падзея будет ясная, простая и на великий жаль, она цалкам характеризует ту катастрофу, якая сёння есть в Беларуси. 60 гадоў Ольга Майорова. Палізняволеная, перед якой вся диаспора вельмі виновата. Габня вельмі часто хлусіць. Мы ведаем, як в 20 стагоддзі КГБ и попередники ГБшные, начинающие чекисты, сами формовали организации, сами формовали террористичные группы. То же самое они сделали и назвали громкой справой группы Миколы Автуховича. И виноващие в терроризме, они виноващие кого? Женщин, пенсионеров, инвалидов, всех, кого ихние ГБшные хлусливые схемы дозволяют мучить зараз в турмах. Ольга Майорова писала правду про 2020 год, когда была на свободе. Писала правду и про Виктора Бабарыку, який все практично своє свідоме життя работал в Лукашенковской банде на Москву, на Газпром. Это структура, яка афілівана з ФСБ. Писала правду про інші вельмі важные моменты, про які сёння белорусскому народу хлусить и хлусить. Я звертаю увагу на две речи. То Ольгу Майорову незаконно присудили до 20 годов зневоления. Сталинские термины, сталинские часы. Но им этого было мало. Ёй и же в турме еще додали 1,5 года зневоления. Бо эта банда, она помстить белорусам, она помстить Ольге Майоровой, перед якой вся диаспора виновата. Бо мы молчим про такие злочинства. Мы молчим. А люди, которые себя назвали лидерами, весь час еще хочет с бандой вести некие перемовы, некие круглые столы, для того, как просто тут на диаспоре нормально жить. А Беларусь сегодня знішаюць. И мучаюць наших паліцневоленых. Мучаюць Ольгу Майорову, якая знаходится в специальной жаночай колонии, где вельмі жахлівыя умовы утрымання. Хочу публично повіншаваць Ольгу Майорову с ее юбилеем. Хочу верить в той суд, что и она, и все іншие белорусские политвязни выйдут на свободу. Что Беларусь насуперек всему и всем зробится вольной европейской краиной. В этом будет и великая заслуга Ольги. И повторюсь еще раз, что все, кто за межой, яны виноваты перед нашими политвязнями, яны виноваты и перед Ольгой Майоровой, якой абсолютно шчыра зычу наше традиционное белорусское 100 лет. И не меньше, Ольга. Живе Беларусь. Свой да своего
па свае. Шановныя беларусы Варшавы, 8 верасня дзень беларускай вайсковай славы. Сёлета а 18:30 8 верасня, гэта аўторак, пасля працы запрашаю на пляц Замковы. Дадзены дазвол гарадскіх уладаў Варшавы і дню беларускай вайсковай славы сёлета ў Варшаве быць, калі вы туды прыйдзеце. Свой да свайго па свае. 8 верасня, аўторак, а 18:30 пляц Замковы. Дзень беларускай вайсковай славы. Жыве Беларусь! Свой да свайго па свае. 18 жніўня юбілей 135 гадоў з дня нараджэння Макара Краўцова. Сапраўднае прозвішча ў цудоўнай Касцюкевіч. Гэта вядомы беларускі дзеяч, аўтар гімна БНР «Мы выйдзем шчыльнымі радамі», удзельнік слуцкага збройнага чына. Даты смерці якого мы нават не ведаем, бо мы ведаем, што закатаваны быў камуністычнымі рэпрэсіямі, хутчэй за ўсё ў 1939 годзе. А от даты невядомы. 19 жніўня 114 гадоў з дня нараджэння Барыса Мікуліча. Таксама беларускі дзеяч, які быў закатаваны камуністычнымі рэпрэсіямі ўжо ў 1954 годзе, які не паспела вярнуцца ў Беларусь. 22 жніўня 165 гадоў, таксама юбілей з дня нараджэння Ігната Буйніцкага. Хочу нагадаць, што это абсолютно гістарычная постаць для беларускай нацыі, бо ён дзейнічаў в той час, калі тэатр заменял вельмі шмат чаго сённяшняга нашага сучаснага жыцця. І мы заўсёды памятаць будзем пра Ігната Буйніцкага, які абуджаў беларускую нацыю. 23 жніўня 109 гадоў з дня нараджэння Пімена Панченка. Это класік беларускай літаратуры. Вельмі раю тым, хто мяне чуе, зараз чытаць ягоныя вершы, яны проста цудоўныя. Я заўсёды буду абавязаны Пімену Панченка за тое, што ўжо ён вельмі хварэў, але ж все роўно падтрымліваў беларускі народны фронт адраджэння, калі ён быў створаны. 23 жніўня дзень памяці Васіля Русака. Это таксама вядомы грамадскі беларускі дзеяч, удзельнік слуцкага збройнага чына, які быў закатаваны ў 1954 годзе. 23 жніўня дзень памяці Вячеслава Шыдлоўскага. Это мой калега-геолог. Вось. Таксама вязень ГУЛАГа, ён прайшоў праз рэпрэсіі, але ж здольны быў вярнуцца ў Беларусь, уже памер в Беларусі в 1997 годзе. На вялікі жаль, тады была ўлада Александра Лукашэнкі. 23 жніўня дзень памяці Алеся Ліпая, якого я цудоўна ведаў. Это выбітны дзеяч уже нашай эпохі. Ён мой равеснік, крыху маладзейшы. Стварыў ён першае незалежнае інфармацыйнае агентства «Белафан», которое все ведаюць, якое было забаронено уже пасля смерці Алеся злачыннай лукашэнкаўскай банды. Был таксама цудоўным беларускім паэтам, хорошым чалавекам. 22 жніўня дзень памяці Піліпа Пестрака. Абсолютно цікавая асоба, это вядомы дзеяч заходняй Беларусі, которого неаднойчы турму кидали польскія ўлады, калі не памыляюсь, он 11 гадоў правёў в турме, а в 1939 годзе нават паднял паўстанне в гражданской турме, и поляки просто не поспели его расстреляць. 22 жніўня дзень памяці Віталя Вольскага. Это вельмі вядомы беларускі літаратар, бацька аднаго з вядомых дзеячоў БНР Артура Вольскага і дзед вядомого спевака Левона Вольского. Але ж для меня да яго вельмі такое стаўленне рознае, потому что акрамя того, что он был беларускі пісьменнік, даскол шмат напісаў в розных прычым жанрах, ён яшчэ быў чекістам і несе персанальную адказнасць за знішэнне практычна беларускай літаратуры, якая знішалася в тым ліку і з его дапамогай. 20 жніўня дзень памяці Івана Луцкевіча. Один з двух братоў Луцкевічаў, это практычна бацькі БНР, бацькі трэцяй уставной граматы БНР, якім была абвешчана незалежнасць нашай дзяржавы, які, на вялікі жаль, мала пражыў, і он памер закапаны, потому что памер ад сухотаў, так по-беларуску насамрэч хутчэй туберкулёз.
той час, калі, конечно, вельмі неабходны быў Беларусі. 20 жніўня дзень памяці Владимира Пракулевича. Таксама слуцкі збройны чын, это кіраўнік слуцкай рады, абраны кіраўнік слуцкай рады, удзельнік слуцкага збройнага чыну, які, тым не менш, поверыў бальшавікам, был в БССР до пэўнага часу, натуральна за ім прыйшлі, і в 38 годзе ён был забіты камуністычнымі рэпрэсіямі. Крыху маладзейшы, 20 жніўня дзень памяці Браніслава Грабінскага, ён пражыў вельмі доўгае жыццё, это насамрэч вельмі выбітны дзеяч заходняй Беларусі, міжваеннай Рэчы Паспалітай. Ён займаў шмат сур'ёзных пасадаў, тым ліку быў кіраўніком беларускай хрысціянскай дэмакратіі, вельмі сур'ёзнай партыі. Ему пашэнсціла, ён здольны быў все-таки уехать на Захад, он долго прожил, уже помер в 1991 году. 19 жніўня дзень памяці Алесі Фурс, якая яшчэ па сваім дзівочым прозвішчам Упіровічам абаходзіла беларускія маладзёвыя падпольныя структуры, якая была асуджана на 25 гадоў за пагоню. Унікальныя людзі, і муж, і яна, якія прайшлі лагера ГУЛАГу, якія все жыццё працавалі цяжка, якіх не пускалі на бацькушчыну, і вырасцілі сваіх дзяцей, адданыя патрыётамі, все-таки здольны былі вярнуцца на Беларусь, і уже памерлі на Беларусі, ні разу не здрадзілі нашаму народу і нашай краіне. І калі все-таки будзе справядлівасць і незалежная Беларусь, то таких людей белорусы обязаны просто памятать. 19 жніўня дзень памяці Геннадия Шутова. На вялікі жаль, габня перамагла нас все в тым, што абсолютная большасць забітых карнікамі Лукашенко, карнікамі Караева, яны безыменныя сёння. Вот одно из этих именов, которое удалось все-таки, как застались в памяти, это Геннадий Шутов, який смертно был пораненый бойцами ССА, Берестейской бригады, які памер у шпіталі 19 жніўня, і які яшчэ был гнюсна осуждены незаконным лукашенковским судом уже после своей смерти. Веру, что будет справедливость, веру, что будет помста. А все равно нам отказать про это вельмі тяжко. 18 жніўня дзень памяці Левона Бельдзюкевіча, это таксама вядомы беларускі дзеяч, педагог, які таксама закончил свой шлях тому, что были коммунистичные репрессии в 1943 году. И 18 жніўня дзень памяти Константина Шишмакова. Таксама гэта крывавы жнівень 2020 года. Это директор одного из наибуйнейших музеев Городенщины, які створаны был еще в межвоенной Польше, покинутый был в Советском Союзе этот музей, потому что музей Багратиона. Молодой человек, тут еще трагедия, что дату его народжения шукал в меди 1,5 годины в интернете. Так нас примушают забывать про людей, которых забила лукашенковская банда. А лишь мы не забудем. Злачынства ГБшнай лукашенковской банды, яны не маюць тэрміну даўніны і будуць наказаны забойцы Константина Шишмакова і Геннадия Шутова і всіх беларусаў, якіх забілі гэтыя бандіты. Я веру, так будзе, як бы цяжка не было сёння. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць.